з прыняцця дэкларацыі. Ну і другі момант, чаму асноўны рух перамясціўся да нас, чаму мы лагічна перамаглі першы этап этой дэкларацыі і потым незалежнасць. Бо не было б дэкларацыі, то невядома, што было б незалежнасцю. Вы разумееце, што дэкларацыя была настолькі добра зроблена, што толькі трэба было аб'явіць канстытуцыйным законам. А вот уявіце, каб не было гэтай дэкларацыі, каб мы яе зрабілі дрэнна, альбо каб яе не было, і мы выходзім пасля путча, і трэба з гэтым Вярхоўным Саветам дыскутаваць, трэба разам нешта рабіць. Это немагчыма, кожны дзень працаваў бы супраць нас, таму што іх праходзіў бы страх. А так усё гатова. Вот дакумент і ставіць пытанне. Прызнання канстытуцыйнай сілы. Сыграла вялікую роль таксама. Так вот, тое, што перамясцілася ў Беларусь, сыграла яшчэ не толькі то, што мы правільна вызначылі, навязалі ім сваю тактыку барацьбы, мірную тактыку. І выйгрывалі ўсюды, дзе эта тактыка ішла, ўсюды яна была выйграна. Нават там яны пробовали ў Прыбалтыцы ўжываць, вот это тэлевежу штурмавалі, ўсё, но не паддаліся ж на правакацыю. Загінула 13 чалавек, клаліся пад танкі. А не кидали бомбы у них, не били солдат, ахвяраваліся, то есть репрессии не удались. То же самое было у Латвии, там 4 человек, что-то рыжский ОМОН забил. Вот. Не пошли, вот эта парадигма наша, она дзейнічала уже усюды, что только таким шляхом мы можем, и они тут слабые, они не могут. Как только они сутыкаются у дискуссии с нами, все, они проигрывают интеллектуально, их нема аргументов, а народ же слухает. Вот они вовремя заборонили трансляцию, как уже люди не чули, але уже все, уже пошло. Вот. И другий момент, який был, это Куропат. Вось Куропаты, яны настолькі маральна знішчылі КПСС і асабліва КГБ, прытым это была бомба на ўвесь Савецкі Саюз, што ім ужо было ніякіх аргументаў, яны нічога не маглі сказаць. Вот это вельмі важны момант, і это упершыню ў Савецкім Саюзе адкрыты, так сказаць, трупы, магілы, то, што яны рабілі. Бо до гэтага это была толькі абстракцыя. Культ лічнасці, там, Сталіна, расстрэльвалі, ну добра, а другі скажа, а нічого этого не было, это неправда, трэба даказваць. Так вот Куропаты ўжо так доказалі. Вот гэты момант. І трэці момант, і зноў жа паўтараю, які спрыяў на першасную пазіцыю беларускай барацьбы ў Савецкім Саюзе. Это было так. Гэта Чарнобыль. Чарнобыль закрануў дзве краіны в асноўным, Украіну і Беларусь. Вот. Ведаеце ўсю сітуацыю, як это скрылі, схавалі, на нас абрынулася 70% ўсёй радыяцыі, плюс яшчэ асаджалі рускія ў Магілёўскай вобласці. І гэта пытанне было паднята аб адказнасці гэтых людзей. Была створана камісія, і цэлую сесію займаліся гэтым пытаннем. Менавіта у нас это было. И вот этот Чернобыль, увесь народ за гэтым сачыў. И все были на нашем боку. Асабліва, ну, знаете, что простые люди хочуць, каб нейкого пакаралі. Асабліва тых людзей, якія былі ў гэтым вінаватыя. Яны выйшлі з-пад пакарання. І Сілянкова ўсе зразумела, іхная ўлада была. Але все это убачили. Морально они 100% проиграли. Для этого мы приняли законы, мы просто примусили Верховный Совет принять законы по Чернобылю. Все это было принято, и оно дзейнічало в певной ступени на захаванне нашей нации. Вот такие моменты, яны, давали магчымасць нам у Беларусі, упэўнена праторваць свой самастойны шлях. Уявіце сітуацыю. Пачынаюцца выбары ў Верховны Савет БССР. Гэта зіма-вясна 90-го года. Я тут покажу потым вам здымкі. У 26 лютага
адбыўся мітынг перадвыбарчы на плошчы Незалежнасці, тады плошча Леніна, перад Верховным Советом. Сабралася больш 100 000 чалавек. І ўсе ў нашу падтрымку. А мы выцягнулі туды і кіраўніцтва КПСС, там усіх іх выцягнулі туды, каб просто яны выступілі. Яны выступілі, пазорыліся, бо яны нема чого казаць. Вот. Так вот, пасля таго, калі адбыўся гэты мітынг велізарны, канкрэтна ініцыятыва была ад мітынгоўцаў пайсці да тэлебачання і ўзяць тэлебачанне. Это 90-й год, Советский Союз, Горбачев, все існуе, КПСС, все ёсць. І мы пайшлі. Увесь мітынг, як расцягнулася, то ад паштамта да круглай плошчы, все было заполнено. І упершыню, такое было упершыню ў Савецкім Саюзе, абсалютна мірным шляхам. Забрали тэлебачанне, сказали даць 15 минут, все зняць і даць адкрыты эфір. Вынести мониторы на вуліцу, люди павінны кантраляваць. Все рабілі, што мы казалі. Нікога не пабілі, нікога не паламалі, все зрабілі. І народ разыходзіўся пасля таго мітынгу, як на крыльях. Вельмі важна, каб мерапрыемствы заканчиваліся станоўча, перамогай. Не можна дазволіць, каб яны нічым заканчиваліся, альбо каб народ пабілі. Это катэгарычна не можна. Катэгарычна. Все наши мітынгі тады, в 90-х годах, все они заканчиваліся перамогай. І людзі ўвесь час былі як на крыльях. Ни в Москве, нигде ничего подобного не было. Ничего подобного не было, только в Беларуси, только в Минску. Мирно взяли телебачение, выступил Народный фронт, сказали, что хотели, и пошли на выборы. Вот так. Ну, альбо в этом же самом году, 90-й год, 7 листопада, День Кастрычніцкай революции. Это наивеликшее большевистское свято. Завсёды была демонстрация и военный парад. И в этот час Народный фронт пишет заявку об 6 демонстраций супраць коммунизма. И горсовет, горвыконком дае такую санкцию. Тады кіраўніком выканкама был такі Герасименко, он был нашим депутатом. Это был нормальный человек. И вот он, будучи коммунистом, я не ведаю, ці быў на бюро ЦК, але ён дал такую санкцию. Это говорить об тым, у якім стане уже находился Советский Союз. Все, яны уже поднимали, як кажуть, руки вгору, их уже не было адзінай политики. И вот існаваў Советский Союз, еще гремели, як кажуть, танки и салюты, а у нас 1030 людей праз увесь проспект от парку Челюскінцаў до Дому Ураду и шли с антикоммунистичными лозунгами, и головный лозунг был «Долой коммунизм». И вот когда проходили каля КГБ, и гремят тысячи людей «Долой коммунизм, долой КГБ», вы бачили, они повыскакивали, открыли окна, у них бледные твары и вот такие вот маски тупые, я ничего не могу зразумець. Это отбывалось в Менску, у Беларуси, не в Москве, нигде такого не было. Вот. Тому у этой борьбе с Советским Союзом Беларусь была на первом месте. Это никакая не провинция, это была это первое тут было. И многое было написано тут. И как парадигма для борьбы. Притым улічыце, что у нас асаблівая ситуация, нават з Украиной не можно параўнаць. Коммунистичная партия Беларуси практично 100% антибелорусов. Это яны больше ненавидели белорусской, чем москали, чем московцы. Это настолько продажная была публика, настолько выхованная в антибелорусских традиций, что з імі фронт павінен быў змагацца ў першую чаргу. Это были галоўныя ворагі. Супраць незалежнасці яны былі галоўныя ворагі. У той час у Прыбалтыцы ситуация зусім другая.
Народны фронт Эстоніі стварылі камуністы эстонскія. Бразаўскас, першы сакратар ЦК, і туды падтрымаў Саюдзіс. І контакт, будучы ў добрых контактах з Прыбалтыкай, мы атрымалі магчымасць правесці ў Вільні з'езд Народного фронта. Тут же было забаронено. Поехали в Вильню. Вот такая, я вам рассказываю просто, ну, как вы отчули, какая была эпоха, и чему так было удалось зрабіць. Бо сапраўды Наташа мае рацыю. Вот тое, што адбылося ў тыя гады, 90-91, гэта нейкі цуд. Это абсолютно неверагодна, каб у Верховном Совете, у парламенте группа ў 30 человек дала, так сказать, камертон дзейнасці ўсяго парламента і выйграла іхнымі галасамі, здабыла незалежнасць. І гэтую ж кампартію распусцілі іхнымі галасамі. Мы ж яе распусцілі, забаранілі іхнымі галасамі. Для гэтага былі аргументы адпаведныя, сітуацыя, якая ўтварылася, і безвыхадны стан, у якім яны. Ну, калі б гэта мы не разумелі, каб гэты момант не быў скарыстаны, а гэта літаральна, ну, на дні, на гадзіны мерылася, то ж нічого не было. У нас это атрымалася. Вот. Таму вось гэтая дэкларацыя, якая по сваей сутнасці юрыдычнай, гэта толькі заява. Яна не ёсць, не была законам. Гэта была заява, што мы стаім за незалежнасць, мы гаворым аб суверэнітэце ў рамках Савецкага Саюза. Так? Але ўпершыню вот у гэтым балоце, дзе было ўсё вытаптана, народ публічна пачуў пра суверэнітэт. Пачуў пра рух да незалежнасці. Гэта было сказано афіцыйна Верховным Советом, а просто народ верит начальству. Он верит телебачению начальству. Это было сказано, и люди это убачили, что это ж видать серьезно, так это ж вот незалежность, это ж вот суверенитет. Это упершыню у сведомость народа декларация внесла вот такие думки. Это вельмі важный момент, бо некоторые начинают. Пустая была паперка, это нічого, ну, яна юридична, кажуть, не значила на той час, але яна моральна і палітична мела вельмі вялікае значэнне. І вось на працягу года пад уплывам гэтай дэкларацыі адбывалася кансалідацыя нацыі і адбываўся рух за незалежнасць. Ужо гэта стала пытанне аб незалежнасці, пытанне аб суверэнітэце, стала звычайнай з'явай, аб этом ужо гаварылі, пра гэта ведалі. Ужо калі чалавеку казалі пра гэта, дык ён ужо чытаў гэта ў газеце, ён ужо это ведаў. Насколькі гэта іграла вялікую роль. Праваліўся путч у 91 годзе, калі паўстала пытанне аб незалежнасці, то ўжо была падрыхтаваная база. База законодавчая, была декларация, добро зробленная, только ее объявить законом. И была база у народе. Люди подтримливали. Вот. Вот что такое обозначала для нас декларация. Это вельмі важный документ, это вельмі важный момент у нашей истории. И я уже у початку сказал, что вельмі цяжка ішла барацьба за незалежнасць. Калі ўлічыць всю нашу гісторыю, то нават толькі 20-го стагоддзя, не будзем уже ісці ў 19-е, то за незалежнасць паклалі мільёны жыццяў. Мільёны жыццяў, яны былі пакладзены за незалежнасць. Таму што нішчылі нас, ці той же, скажем, галадамор на Украіне. Их нищили тому, что боялись, что Украина может стать вольной незалежной державой. Это не были те люди, которые от голоду померли никакими политиками, но их нищили за незалежность. То же самое было у нас. Миллионы людей покладены были на алтарь нашей будущего. И когда в этот час появились люди, которые это разумели, которые выкористали политично этот момент, і в Верховном Совете, і реалізували гэтую незалежнасць, то гэта сапраўды боскі цуд. Это ўсё ж таки узнагарода этому народу, які так пацярпеў у сваёй гісторыі.
Я лічу, што для нас вельмі важна гэтыя даты памятаць, і перакананы, што ў будучыні гэта будзе адзначана ўсё. Нават у 90-х годах гэты дзень 27 ліпеня лічыўся днём незалежнасці. Пакуль яшчэ до 25 жніўня, адразу пасля таго, як была прынята дэкларацыя, было прынята, што гэта будзе дзень незалежнасці. Гэта зноў жа ў прапагандысцкім сэнсе это вельмі важна. Зразумела, ніякой незалежнасці мы не мелі. Але на было ўжо ў нашых галовах. І ўжо людзі ведалі, ўжо вот гэты здымак, это 92 год, здаецца. Вот это офіцыйная дэманстрацыя, там написано Дзень незалежнасці Рэспублікі Беларусь. І людзі это бачаць. Вот. Таму гэты акт дэкларацыі, як палітычны акт, он мае вельмі вялікае значэнне. Для нас Дзень незалежнасці, Дзень волі, это 25 сакавіка, Дзень незалежнасці Рэспублікі Беларусь 25 жніўня, а 27 ліпеня гэта дзень прыняцця дэкларацыі аб незалежнасці. І ўсё гэта павінна адзначана не толькі як даты календара, а як наше нацыянальнае свята. Такая специфіка нашай нацыі, такая специфіка нашай барацьбы, што ў нас столькі ёсць дат, і давайте рэальна з этого зыходзіць. Мы ўсё это павінны памятаць і ўсё павінны адзначаць, а не мысляць чыста механістычна. Ну, які тут дзень нам вызначыць, і давайте будзем спорыць. Адзін кажа так, другі так, а на што ён павінен быць адзін дзень? Калі ў нас у гісторыі было некалькі, і гэты працэс трэба адлюстраваць. В Верховным Савеце, это па аналогіі вам прывяду прыклад. І зноў жа, фронт паставіў пытанне аб святах, каб святкавалі нараджэння Хрыстова і воскресення Христова. І знаете, дискусія над чым пайшла? Што у нас шматканфесійная краіна. У нас дзейнічаюць два календары. І таму і па аднаму, і па другому календару трэба, каб гэтыя святы адзначаліся. А як інакш? Трэба зыходзіць жыцця, як яно ёсць. Тут не можна спрачацца, хто там праў, хто там, это ўжо там, гэты календар там адстаў, это не мае ніякого значэння. Факт то, што ён ёсць, і народ па ім жыве. І трэба з гэтага зыходзіць. Зыходзіць з нашай гісторыі, з нашай сітуацыі, тое, што людзям трэба, а не навязываць нейкія свае меркаванні. Вот цяпер это ўсё навязываецца. Вот навязалі там 3 ліпеня, ці што там, это ніякі не дзень незалежнасці, это просто ідзе прапаганда, навязываецца такія вот. Чисто тоталітарнае такое кіраванне краінай. То мы зыходзілі з таго, чым дыхае грамадства, чым дыхае народ. І гэта было добра ўспрынята. Ужо людзі нават забылі, таму што калі прыйшоў гэты рэжым, яны ж усё ліквідавалі. Ужо нават забылі, відаць, пра гэта. Таксама дзень памяці дзяды 2 лістапада было афіцыйнае гэта свята. Это было афіцыйнае свята. Все гэта вернецца. І залогам таго, і зарукай таго, што это абавязкова, гэта наша гісторыя, якая яшчэ і ёсць сучаснасць. Тое, пра што я вам расказваю, гэта ўжо і гісторыя, і адначасна гэта яшчэ сучаснасць. Гэта яшчэ жывуць людзі, гэта яшчэ жыве тое пакаленне, якое ў гэтым жыло. І мы гэта павінны памятаць, даражыць гэтым, захоўваць і разумець, што гэта прыступка нашай будучыні. А будучыня наша будзе прыўкраснай. Можете не сумнявацца. Вы бачыце, што адбываецца. Вы бачыце, што адбываецца. Яны зараз зайшлі ў такі тупік, у які некалі зайшоў і Савецкі Саюз. І гэта проста так доўга быць не можа. Нават у Маскве вы бачыце, што пачынаюць бунтавацца. Вот. Так што гэта вялікая наша гісторыя, сучаснасць, і будзем яе шанаваць, любіць і ведаць.